Свет веселый, яркий аллея, тут розное бывает. Калі пачнецца дым, роем гнена прымчыць. Лезь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пажарная бяспека з роем. Кароткае замыканне – гэта небяспечна. Будь здаровы, Скулбі, ты захварэў? Ты што? Усё добра. Выпусти, я першы! Блін, я першы тут быў! Выпусти! Стихніце! Праз вас Скулбі стане горш! Што? Скулбі, дык ты хворы? Дзякуй, але не перажывайце, я ў поўным парадку. Да сустрэчы! Ён нядобра выглядае. А мы зрабілі яшчэ горш. Малайцы! Скулбі! Скулбі! Дзеці, вітаем! Скулбі! Скулбі, мы хваляваліся за цябе. Праўда? Скулбі, прабач, што мы дурэлі. Так, прабач! Я не ведаў, што ты захварэў. Ага. Вы не ў чым не вінаватыя, хлопцы. Я проста трохі прастыў, і мне трэба адпачыць. Але дзякуй, што зазірнулі. Скулбі! Глядзі, што яшчэ мы прынеслі розных штук. Разлічвай на нас, Скулбі! Мы пра ўсё паклапоцімся, а ты папраўляйся! Усё будзе! Скулбі, падымі, калі ласка, кола. Добра. Скулбі, куды падзець смецце? Вунь там, за дзвярыма. Гэй, так козы-то! Тут паўсюль пыл. Мы освяжим тебе, Скулбі. Я не вытрымаю, стойте! Га, холодно! Вой, Скулбі, як табе? Клас, вельмі прыемна. Сёння пакіне справы нам. Вось! Так! Круто! Тёпла і утульна. Дзякуй вялікі, сябры. На здароўе! Папраўляйся, Скулбі. Вой! Я праголодаўся. І я. Ага. Добра, што я прыхапіў перакус на ўсіх нас. Так. Малайчына. Ну вось. Гэй, слухайце, вам нічым не пахне. Джоні, ты паветра сапсаваў. Гэй, гэта не я. Пахне як агонь. Скулбі, прачніся! Мы гарым! Дзверы не адчыняюцца! Дзеці, сядайце ў мяне! Хутка, прышпіліцеся і трымайцеся! Добра! Га? Дым? Ён што, ідзе з дома Скулбі? Осторожно! Адвядзі дзяцей у бяспечнае месца. Ужо еду.
А цяпер гасім. Дык вось як было. Вы малайцы, што клапоціцеся пра сяброў, але важна сачыць за электрапрыборамі. Нельга падключаць адразу шмат прыладаў. Гэткім чынам можна перагрэць разетку, і яна загарыцца. Хісткае падключэнне таксама небяспечнае. Разетка можа пусціць іскры, а з іх і пачнецца сапраўдны пажар. Таксама трэба сачыць, каб правады не пашкодзіліся і каб на разетку не трапляла вада. Кароткае замыканне лёгка выкліча пажар. Вы зразумелі? Так, дзякуй, Рой! Прабач, Скулбі, мы проста хацелі дапамагчы. Усё добра, сябры, я адчуваю сябе лепей і больш не хварэю. Праўда? Клас! Цудоўна, Скулбі! Ты што, няўжо заразілася ад Скулбі? Так, цяпер чарга Сэндзі, га? Сэндзі, мы табе дапаможам. Дзякуй, не трэба. Я здаровая. Гэй, Вяртайся! Сэндзі, ты куды? Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцыялі-Неваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Паўлы Кацярыне Хівукам, Сяргею Адзянцу, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.